Пра якія разборкі кажа Лукашенко, на што ён скардзіцца свайму любімаму сілавіку, а таксама які сюрпрыз атрымаў яго старэйшы сын Віктар. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко абяцае разборкі, лічыць чужыя грошы і разважае пра сваю смерць. Сёння ён правёў адразу дзве сустрэчы. Спачатку ён сабраў на вялікую нараду сваіх давераных асоб, якія займаліся так званымі выбарамі. Гэта, нагадаем, і Наталья Качанова, і кіраўнік БТ Іван Эйсман, і камічны ваенкам Крываносаў, а таксама вядомы доктар Румо і шмат хто яшчэ. Агулам 15 чалавек. Там Лукашенко порадовался сваім неверагодным вынікам. Можем порадоваться, что, как часто я слышу, такая ошеломляющая поддержка, такого не было в истории и так далее. С одной стороны, да, можем радоваться этому и так далее. Ён таксама расказаў, кім, на яго думку, яго бачыць народ, і зноў паабяцаў, што будзе цяжка. Самый тяжелый такой момент, когда тебе люди доверяют, они же смотрят и думают, спаситель там и так далее, кто как. Спаситель спасителем, но результаты должны выдаваться. Время непростое, я уже тоже об этом говорил, этот год будет очень сложным. Затым жа Лукашенко выдаў феерычную цытату, прычым па старой звычцы зноў даўшы выспятка прэм'еру Галоўчанку, якога нават не было ў залі. Поэтому тут мы уже повязаны с вами с ног до головы, и я хотел бы, чтобы вы свою работу продолжили. Где можете решить какой-то вопрос, решайте, но если нет, вы меня вовремя проинформируете. И для вас не должно быть там это свой, это чужой, а вот Наталья Ивановна это хороший человек, а Роман Александрович это плохой человек. Вы должны быть объективными и справедливыми. А пасля яго і ўвогуле панесла. А со мной не заржавеет, я понимаю ответственность, огромный процент людей, и я понимаю, что могли бы и больше проголосовать, но считайте, за 90% населения нас однозначно поддерживает. Але ж адарваўшыся ад выбараў, Лукашенко залез на свайго любімага канька і паабяцаў, што неўзабаве зладзіць вялікія разборкі са сваім жа ўрадам. Мы только что обсуждали с генеральным прокурором вопрос вывода валюты за пределы страны. Доложили, что нет проблем, там, если вывели за год там 15 миллионов или сколько-то, оказывается, не миллионы, а сотни миллионов. Поэтому в ближайшее время мы разберемся с правительством, как они реализовывали те решения, которые мною были приняты. Тут Лукашенко загаварыў пра тое, што калі ты меў бізнес і зарабіў у Беларусі, то гэта, оказывается, зусім не твае грошы. Дивиденды выводят. Они что, лично сами заработали эти деньги? Скудную зарплату нашим людям заплатили, сами смотались за границу и вывели еще деньги. Это что, нормально? А скончыў Лукашенко вось таким абяцаннем и развагамі пра смерць. Вам за меня стыдно не будет, это я вам однозначно говорю, чтобы там про меня не писали, не говорили, что ждали, что я умру, больной. Выборы прошли, оказывается, не больной. Яшчэ адна сустрэча Лукашэнкі прайшла з генпракурорам шведам. Праўда, пачалася яна вось так. Разрешите перед докладом поздравить вас с убедительной победой на прошедших выборах. Это нас. Всех нас. Затым Лукашенко падняў два пытанні. Першае, гэта праца так званай камісіі па вяртанні. Лукашенко нібыта вагаецца, ці пакідаць гэты шабаш сілавікоў і прапагандыстаў, ці варта яго распусціць. Другое пытанне — карупцыя, пра якую Лукашенко выказаўся абцякальна. И вопросы коррупции мы как-то меньше по этому делу говорим, но тем не менее ситуация не то, что она там ухудшилась или улучшилась, но случаи у нас еще происходит. Праўда, адказы генпракурора шведа Лукашенку чамусьці не паказалі. Тым часам Лукашенко нечакана стаў легітымным прэзідэнтам. Гаворка, праўда, не пра Александра Лукашенку, а пра яго старэйшага сына Віктара. З 21-го года ён узначальвае Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі, дарэчы, замяніўшы на гэтай пасадзе свайго бацьку. Тады Міжнародны алімпійскі камітэт гэтую ракіроўку не прызнаў і афіцыйна заявіў, што не лічыць Віктара Лукашенку легітымным кіраўніком. Нават усе кантакты з Беларусю Міжнародная алімпійская арганізацыя падтрымлівала не праз сына Лукашэнкі, а праз сяброўку яго бацькі, генеральнага сакратара НАК Ксенію Санковіч.
Але ж нядаўна, 15 студзеня, у беларускім алімпійскім камітэце прайшлі выбары кіраўніка, якім чакана стаў зноў жа Віктор Лукашенко. І ў гэты раз міжнародны алімпійскі камітэт гэтае прызначэнне ўжо прызнаў. Акрамя таго, была прынятая пастанова даць Беларусі доступ да ўсіх праграм па лініі алімпійскай салідарнасці. Мяркуючы па ўсім, гаворка ідзе аб грантавых выплатах на аперацыйныя выдаткі і працу адміністрацыйнага персаналу. Лукашенко атрымаў падарунак з нагоды сваіх самавыбараў. Пасля перапрызначэння Лукашэнкі на 7-й тэрмін мінскі трактарны завод падарыў яму трактар і нават выкаціў адпаведны пафасны ролик. Ведь не зря говорят, лучший подарок сделан своими руками. Уважаемый Александр Григорьевич, это вам, нашему президенту, наш трактор. Мирная машина, трактор, Беларусь. Праўда, МТЗ гэта не прыватнае прадпрыемства, а дзяржаўнае. І хто аплаціў гэты трактар для Лукашэнкі, зразумела не вельмі. Наўрад ці яго выкупілі самі рабочыя на чале з дырэктарам. Акрамя таго, цікава, што мінулай восенню Лукашенко вельмі злаваўся праз сітуацыю на трактарным заводзе, бо склады былі забітыя тэхнікай, якую не маглі прадаць. И опять приходится говорить о Минском тракторном заводе. На складах его торговых домов почти 6,5 тысяч единиц техники. Более чем двухмесячный объем производства. Вот и объемы производства, и ваш экспорт. Сумнеўныя змены ў беларускай медыцыне. З 1 лютага пачынаюць дзейнічаць гранічныя максімальныя тарыфы на платныя прыёмы лекараў і вядомыя нават канкрэтныя цэны. Першасны прыём лекараў другой кваліфікацыйнай катэгорыі будзе каштаваць 35 рублёў, а першай 37. Даражэй за ўсё абыдзецца візіт да ўрача-спецыяліста, які мае званне акадэміка Нацыянальнай акадэміі навук ці доктара медыцынскіх навук. Такому медыку прыйдзецца плаціць 57 рублёў і ні капейкай больш. Акрамя таго, дзяржава ўводзіць і нормы па часе. 25 хвілін на першы прыём і 15 на паўторны. Усё гэта выглядае як клопат пра людзей і падаецца ўладамі адпаведна, пад соусам сацыяльнай дзяржавы. Але ж камерцыйная медыцына на тое і камерцыйная, што цэны тут мусіць рэгуляваць рынак, бо па факце гэта ўсё можа прывесці да зваротнага выніку. Прыватныя медцэнтры альбо пачнуць эканоміць на абсталяванні ці зарплатах, альбо ўвогуле пачнуць закрывацца, бо працаваць па такіх нормах ім стане проста невыгадна. А ў дзяржаўнай медыцыне цяпер і так недахоп кадраў. То бок ці змогуць яны закрываць усе патрэбы пацыентаў, таксама пытанне. Ну і зусім не факт, што дактары з Ладэ, Нардзіна і іншых прыватных клінік выберуць новым месцам працы дзяржаўную паліклініку. Больш верагодна, што гэта стане для іх апошнім аргументам на карысць эміграцыі, бо тыя ж палякі ахвотна прымаюць беларускіх медыкаў, а там і зарплаты большыя, і пастаяннага ціску дзяржавы няма. Феерычная гісторыя. Беларусы неслі апошнія грошы, каб інвеставаць у праект на Гаіці, адной з самых бедных і праблемных краін карыбскага басейна. Падрабязнасці гісторыі расказаў партал онлайнер, і калі коротка, то сутнасць такая. Нейкі Віктор расказваў знаёмым, што быў на Гаіце і мае кантакты з прэзідэнтам краіны. У доказ нават паказваў фатаграфіі. Мужчына сцвярджаў, што на Гаіце яму давалі ліцэнзію на сотовую сувязь і ўжо прапаноўвалі $400 мільёнаў за продаж такой фірмы. Усім ахвотным ён прапанаваў долучыцца. Тыпу, хочаш паўдзельнічаць, тады укладвайся. 1% каштуе $25 000. Нескладана палічыць, што пасля продажу, як абяцаў Віктор, інвестар атрымаў бы за 1% каля $10 мільёнаў. Нягледзячы на ўсю сумнеўнасць такой схемы, знайшліся даверлівыя людзі, якія панеслі таму Віктару свае кроўныя. Адзін мужчына кажа, што уклаў у гэты гаіцянскі бізнес усе свае накапленні за жыццё і яшчэ трошкі пазычыў у сваякоў. Агулам атрымалася каля $100 000. Іншы беларус уклаў у Гаіці 165 000. Ну а далей то мяняліся ўмовы, то замест сотавай кампаніі пачыналіся казкі пра гандаль спачатку садавінай, а пасля амерыканскімі каштоўнымі паперамі. Прычым у апошнім выпадку Віктор запэўніваў будучых беларускіх мільянераў, што працуе з людзьмі з атачэння Байдена і абяцаў, што прыбытак будзе ўжо не 10 мільёнаў, як з Гаіці, а ажно 50. Для разумення, гэта ўсё цягнулася амаль 8 гадоў, яшчэ з 2017-го. Увесь гэты час большасць так званых інвестараў верыла казкам і чакала, калі ж нарэшце ім прынясуць даўно абяцаныя $мільёны.
Скончылася ўсё чакана сумна. Ніякіх мільёнаў ніхто з даверлівых беларусаў так і не ўбачыў. Адзінкавыя людзі змаглі вытрасці з таго Віктара свае грошы, але іншым ён аддаваў толькі частку ці не аддаваў нічога зусім. У выніку гора-інвестары аб'ядналіся і пайшлі ў суд і ў міліцыю. Калі таго Віктара затрымалі, то аказалася, што за яго плячыма ўжо была адна судзімасць за махлярства. Цяпер падобна будзе і другая. Лукашэнкаўцы працягваюць сваю страшную працу. Цяпер сталі вядомыя падрабязнасці знікнення знакамітага беларускага аўдытара Паўла Лашчанкі. Яшчэ нядаўна ён быў кіраўніком беларускага падраздзялення кампаніі Ernst & Young. Гэта буйная міжнародная аўдытарская кампанія з так званай вялікай чацвёркі. Яна працуе ў сферы аўдыту, падаткаабкладання і аказвае юрыдычныя паслугі для бізнесу. Без ацэнкі Ernst & Young у Беларусі не магла прайсці ніводная сур'ёзная угода па пакупцы альбо зліцці бізнесу. Але ж з лета 22 года беларускае і расійскае аддзяленні кампаніі фармальна вывелі са складу міжнароднай аўдытарскай сеткі. У Беларусі гэты філіял пачаў дзейнічаць пад брэндам B1, але Павел Лашчанка захаваў сваю пасаду на новым месцы. І вось у канцы студзеня ад кампаніі B1 раптам разаслалі ліст, у якім інфармавалі аб змене кіраўнічага партнёра. Абраныя фармулёўкі прымушалі задумацца, што Лашчанка адышоў ад справаў зусім не добраахвотна. Цяпер стала вядома, што так і было. Аказалася, што Павел Лашчанка ўжо 2 месяцы знаходзіцца ў СІЗА па абвінавачванні ў адным з палітычных артыкулаў. Па словах нашых суразмоўцаў, яму успомнілі 20-й год. Тады ў разгар збіцця грамадзян міліцыі за подпісам Лашчанкі выйшаў ліст да кіраўнікоў сілавых і дзяржаўных органаў. У ім Пётр Лашчанка выказваў сумнеў у агучаных Ярмошынай лічбах, а таксама заклікаў усіх адумацца і вярнуцца да законнасці. Як бачым, улады гэтага не выбачылі і цяпер адпомсцілі па сваёй звыклай і страшнай традыцыі. Былому памежніку свеціць працяглы тэрмін за кратамі. Да 2016 года Сергей Терахович працаваў у Брузгах на беларуска-польскай мяжы. Пасля ён заняўся бізнесам, а цяпер жа яго імя з'явілася ў раскладзе судоў. Абвінавачванне вельмі сур'ёзнае, гэта здрада дзяржаве, і цяпер мужчына можа атрымаць да 15 гадоў калоніі. Нейкія падрабязнасці яго гісторыі пакуль невядомыя. Незвычайнае хобі. Мінчук ператварыў закінуты куток у музей дзівосных драўляных скульптур. У вёсцы Ельнікі Пухавіцкага раёна жывыя толькі 3 хаты. У адной з іх пасяліўся Александр Паўлавіч, майстар-самавучка па дрэве, пра якога цяпер зняў сюжэт партал онлайнер. Мужчына перабраўся туды са сталіцы больш за 10 гадоў таму і з таго часу упрыгожвае адзіную вясковую вуліцу сваім мастацтвам. Выглядаюць яны па-рознаму. Часам смешна, часам наіўна, а часам і жудасна. За 4 гады на некалькіх сотках зямлі з'явілася больш за 500 драўляных скульптур. Драўлянымі арт-аб'ектамі завешаная і хата самога майстра. Як расказвае яго каханая, майстар прачынаецца о 3-4 раніцы і адразу прымаецца за працу над чарговай драўлянай істотай. У выніку чуткі пра гэты своеасаблівы музей распаўзаюцца па ваколіцы. Часам, каб паглядзець на незвычайную творчасць, з'язджаюцца і госці з розных куткоў Беларусі. Беларусы такія беларусы. Гэта самы папулярны каментарый пад выпадковым відэа з нашай сталіцы. Сітуацыя наступная. У Мінску пасажыры талакой дапамагалі кіроўцу тралейбуса. Яны самі паставілі на месца токапрыёмнікі і пасля пачалі штурхаць транспартны сродак. Гэта убачыў, зняў і выклаў у садсеткі выпадковы мінак. Цяпер ролік сабраў ужо 140 000 праглядаў і сотні захопленых каментарыяў. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.